Бор шумеў, навяваў зводны сон, а ў ім ціха гул раздаваўся. Гэта ў небе лясун калыхаўся на вяршынах вялізных сасон. Яму месяц маркотны свяціў, падымалі крыжы ў неба елі, і ў сіняй нябеснай купелі душу дзікую ён ахрысціў. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, шаноўная! З вами Марина Козловская, выкладчыца літаратуры. І паэтка і арт-менеджерка Дар'я Белькевіч. І сёння мы размаўляем пра Максіма Богдановича. Максім Богданович мой краш. Гэта ўсе павінны ведаць. І калі ён не ваш краш, то мы з вами пагаварым. Сёння і пазней. Як так сталася? Ой, як так сталася? У мяне ёсць две гісторыі са школы, звязаныя з Максімом Богдановичам. Першае, што мне неяк так ці выпадкова, ці я сама выбірала, трэба было напісаць рэферат у нейкай там сярэдняй ці старэйшай школе пра Богдановича. І я пайшла, помню, ў дзіцячую бібліятэку, папрасіла там якія-небудзь кніжкі пра Богдановича. Мне надавалі нейкіх такіх зборнікаў, артыкулаў пра ўсіх беларускіх пісьменнікаў. І я сядзела гэтыя кніжачкі, гартала і сканавала там, ксерыла то, што мне спадабалася, і зрабіла добры рэферат. І тады, на той момант, мяне зачапіў адзін факт, пра які я скажу пазней, у яго гісторыі дзяцінства. А другая гісторыя здарылася не са мной, з маёй аднакласніцай. Назвем яе умоўна Анжеліка, допустим. І рэдкае імя. Там была такая гісторыя пра тое, што гэтая дзяўчына кепска падрыхтавалася да урока беларускай літаратуры, і, яна ўстала, падглядала ў кніжку, ёй трэба было расказаць біяграфію Богдановича, якая там даецца ў падручніку. І яна там адным вокам падглядае, ўстала і кажа: Максім Богданович нарадзіўся 9 снежня 1891 года ў горадзе Мінск. І тут настаўніца заўважыла, што яна падглядае і кажа: згарні, калі ласка, падручнік, апавядай сама. Яна зноў паўтарае гэтую фразу. Максім Богданович нарадзіўся 9 снежня 1891 года ў Мінску і настаўніца. І помер. І, канешне, гэта выклікала смех у аднакласніцы, аднакласнікаў. І, чамусьці гэтая гісторыя мне запала ў душу, у памяць, асабліва калі я пачала асэнсоўваць, што Максім Богданович пражыў усяго толькі 25 гадоў. В прынцыпе, так яно і было, як сказала гэтая дзяўчына. Але паміж гэтым нарадзіўся і помер, гэта і вялікая колькасць твораў, якую мы зараз можам пачытаць, дзякуй Богу. І Адаму Егоровичу, канешне, Максіму Богдановичу бацьку. І, дарэчы, калі вы хочаце даведацца штосьці больш пра Максіма Богдановича, я вам раю пачытаць кнігу «Шлях паэта», укладальніца якой з'яўляецца Ніна Ватаци. На жаль, я не знайшла, дзе можна, напрыклад, у электронным варыянце паглядзець, але яна прадаецца ў многіх букіністах, бібліятэцы можна ўзяць. Вельмі цікавая кніга, і там ёсць запісы пра Максіма Богдановича ад яго бацькі, розныя лісты ад яшчэ іншых аўтараў, паэтаў, сяброў, і такім чынам можна скласці партрэт Богдановича, якім ён быў, што гэта за чалавек, які ён быў творца. Вельмі раю. А яшчэ на сайце Вірбай вы можете знайсці шмат матэрыялаў, прысвечаных творчасці Максіма Богдановича. Дакладна, напрыклад, там ёсць лекцыя Міхала Барановскага пра нашага паэта. Увогуле, калі разглядаць дзяцінства Максіма Богдановича, вельмі добра, што ён дажыў хаця бы да 25 гадоў, таму што з ім здаралася столькі странных, страшных рэчаў. І проста дзякуй Богу, што ён як перажыў гэтае дзяцінства сваё шалёнае, і пры тым, што гэта штосьці да нас толькі дайшло, а штосьці і не дайшло, што з ім здаралася. І першае, пра што я хачу згадаць, гэта калі ён быў немаўлём, ягоная цётка, сястра маці. Это тая сястра маці, якая пасля стане мачыхай? Так, менавіта тая. Бачыце, якая Санта-Барбара? Это знак, не знаю, можна кіно здымаць. Яна выпадкова выраніла на жывот маленькага Максіма гарячы цыліндр ад шкляной керасінавай лямпы. Вось ён быў вельмі раскалёны, і малога дзіця быў апёк. І яго там пасля доўга лячылі. Пазней Максім Богданович бегаў па нейкай слізкай падлозе, упаў і выпадкова адкусіў сабе кончык языка.
І я думала пра гэта увогуле какая-то метафора для паэта адкусіць сабе кончык языка. Але пасля яго прышыў доктар, ну там зросся, все было нармальна ў яго. Калі яны адпачывалі з маці на хутары Вязі пад Асіповічамі, старэйшы брат Максіма Вадзім гуляўся там з іншымі дзецьмі, і яны з лесу прыносілі розных тварын, жывёл, і адзін раз прынеслі ваўчаня дадому, і іх проста гуляла і бегала. Я думаю, ну, добра, што нічога кепскага не здарылася з гэтага. А яшчэ на хутары Вязя дзеці Богдановичаў набраліся беларушчыны. Спецыяльна выпісала сабе гэтую цытатку. Вот только плохо, что стали дети говорить по-белорусски. Иногда такое словечко выпалят, что хоть сквозь землю провались. Мне здаецца, што Максім Богданович надзвычай цікавы нам сваёй вось гэтай асобай, бо на фоне тагачаснай літаратуры, увогуле на фоне тагачаснага грамадства ён быў такой белай варонай. Бо гэта хлопчык, які да Беларусі меў вельмі ўскоснае дачыненне. Ён большую частку свайго кароткага жыцця пражыў не ў Беларусі, і для яго беларуская мова была мовай вывучанай па кнігах. То бок усе засвойвалі беларускую мову на той момант як мову родную, а Богданович, ён такая тэставая мадэль сучаснага беларускага пісьменніка, якога ў нейкі момант торкнула, ён пачаў вучыць беларускую мову і на гэтай вывучанай мове, кніжнай мове пачаў пісаць. І, уласна, Богданович, вось ён правобраз той сітуацыі, ну, якую мы маем пераважнай большасці ў літаратуры сёння. Яшчэ ён вучыўся па кнігах, якія былі ў вялікай бібліятэцы яго бацькі Адама Ягоравіча. А як бацька ўвогуле ставіўся да такой яго цікаўнасці? Ён хутчэй нейтральна. То бок ён і не ўхваляў, і не падтрымліваў, але менавіта калі Максім Богданович пачаў ужо вершы пісаць і прозу на беларускай мове, бацька ставіўся паблажліва больш. Ён думаў, што гэта несур'ёзна, што гэта хутчэй за ўсё нізкай якасці, і не асабліва падтрымліваў, але Богдановича падтрымала яго хросная маці Вольга Сёмова, і яна яму зрабіла падпіску не на Spotify, а на нашу Ніву. І на той момант падлетак Максім Богданович чытаў нашу Ніву, глядзеў, што там публікуюць творы розныя, вершы, прозу, і ў выніку вырашыў адправіць штосьці туды. І адправіў апавяданне, якое называецца «Музыка». І яму было на той момант 16 гадоў, і гэтае апавяданне апублікавалі ў нашай Ніве. Карацей, для Максіма Богдановича публікавацца ў нашай Ніве гэта была вялікая падзея, таму што гэта газета была як Нью-Йорк Таймс у той час, яна была вельмі папулярная, і пасля яго творы яшчэ больш публікавалі, і ён ужо набываў нейкую сваю вядомасць, папулярнасць у, прынамсі, колах літаратараў і тых, хто проста чытаў нашу Ніву. Давай распавяду трошкі пра тую сітуацыю, якая была ў нашай Ніве, бо гэта таксама для разумення Максіма Богдановича і ягонага лёсу справа вельмі важная, бо ён такі выпадковы класік. Класік, якога магло б не стацца. Калі зірнуць глобальна на тое, чым займалася наша Ніва як праект, наша Ніва была інструментам стварэння нацыі. Это была газета, якая фарміравала нацыянальную свядомасць, якая рабіла зразумелую абсалютна стаўку на беларускае сялянства не толькі ў плане тэматычным, але ў плане эстэтычнай арыентацыі, скажам так, бо перад тым, як надрукаваць той ці іншы тэкст, ён павінен быў быць правераны на адпаведнасць, да? Зразумее сярэднестатыстычны селянін, пра што вядзецца ў гэтым тэксце альбо не. Это вельмі добра відаць, вось гэтая такая прасялянская арыентацыя гэтай газеты, нават па тым, як выбіраліся псеўданімы, да? Як аўтары спрабавалі сябе пазіцыянаваць. Ну, вот Купала, Колас, Змітрок Бядуля, Алесь Гарун, тётка, якая была там Матвеем Крапіўкам, Банадысе Масакой, да? Ну вот яны ўсе гуляліся па тых законах, якія былі закладзеныя некалі Францішкам Бахушевічам. Нават калі планавалі друкаваць першыя вершы Богдановича, Ядвігін Ша іх падпісаў псеўданімам Максім Крыніца. Што страшна не спадабалася Богдановичу. Богданович страшна абураўся з гэтай нагоды, бо што то я ж не Максім Крыніца, што гэта такое? І, уласна, рэдакцыя нашай Нівы дзялілася на дзве палаты. У верхняй палаце, ну, умоўна палаце, да? Знаходзіліся рэдактар Уласаў, браты Луцкевічы,
Ніжнюю палату прадстаўляў Ядвігін Ша, Янка Купала, Ластоўскі і Езэп Драздовіч. І, уласна, все гэтыя тэксты Богдановича, у тым ліку, яны праходзілі рэдактуру Янкі Купалы. Янка Купала там прыхарошваў гэтыя тэксты для таго, каб іх можна было надрукаваць і такім чынам выпісаць чароўны пендзель аўтару, каб той пісаў больш, мацней і гэтак далей. Дарэчы, у музеі Максіма Богдановича ў Мінску ёсць на экспазіцыі такія аркушыкі з вершамі Максіма Богдановича, якія былі пакрэслены такім тоўстым сінім алоўкам, і гэта значыла, што гэтыя вершы не прайшлі ў нумар, іх скідалі ў архіў. Я як зараз Кідалі, бо з прычын, не ведаю, не спадабалася рэдактару. Дэкадэншчыны. Так. Бо народ не поймёць, нельга гэта ўсё друкаваць. І, уласна, так, гэта была рука рэдактара Уласава і яго гэты подпіс у архіў. І гэтыя вершы так і маглі б застацца ў архіве нашай Нівы, калі б не Сергей Палуян, які ў нейкі момант дастаў, выцягнуў гэтыя вершы з архівы і пераканаў усіх у тым, што гэтыя вершы вартыя ўвагі. Уласна, калі выйшаў вянок, то гэты вянок быў акурат прысвечаны памяці Сергея Палуяна, без якога паэта Максіма Богдановича магло б не быць. Сергей Палуян адзін з супрацоўнікаў нашай Нівы, сам літаратар, і, на жаль, ён скончыў сваё жыццё самагубствам. І у кнізе Богдановича ёсць вершы, якія прысвечаны менавіта Сергею Палуяну. Дарэчы, паэма Купала «Гусляр», яна таксама прысвечаная памяці Сергея Палуяна, бо тое, што з ім адбылося, страшна уразіла людзей, якія з ім працавалі, але яно адлюстроўвае дух часу, наколькі дзіўна выглядалі людзі, якія цікавіліся беларушчынай і які прэсінг яны адчувалі на сабе. Наколькі складана было на той момант быць вось гэтым іншым. Пагатоў іншым, які сядзіць там недзе незразумела дзе ў Расіі і піша гэтыя дзіўныя дэкадэнцкія вершы. Што яшчэ вельмі паўплывала на асобу Богдановича, дык гэта тое, што ў яго рана памірае мама ад сухотаў, і гэта моцна адбілася на яго творчасці. Ну і на жыцці таксама. І на жыцці, канешне, як бы жыць без мамы цяжка. Прача таго, што жыць без мамы цяжка, гэта яшчэ была спадчынная хвароба, якая ў выніку яго самога і забіла. Так, і забіла яшчэ яго брата, старэйшага Вадзіма. І сэнс у тым, што у Богдановича ёсць такі цыкл вершаў «Каханне і смерць». Калі маці Максіма Богдановича памерла праз нейкі час, ягоны бацька ажаніўся ў другі раз, і, в прынцыпе, ён знайшоў агульную мову вось з гэтай мачыкай сваёй і таксама да яе прывязаўся і, як дзіцё прывязваецца да нейкага блізкага чалавека, які ўдзельнічае ў яго жыцці. І гэтая жанчына, яна памерла падчас родаў. І гэта вельмі моцна на яго паўплывала, вось гэтае сэнсаванне таго, што жанчыны даюць жыццё, і пры гэтым гэты новы чалавек забірае жыццё жанчыны. У цыкле «Каханне і смерць» вельмі шмат вершаў на гэтую тэму. І мне падаецца, што ўвогуле беларускай літаратуры пра такое ніхто не піша. Абсалютна, гэта нейкая табуяваная тэма, і нават у нейкіх, не знаю, можа быць, феміністычных плынях, рухах, я не сустракала тэкстаў на такую тэму. І далікатную, і страшную, і забароненую, можа быць, у нейкім сэнсе. Вось, давайте прачытаем. Белы крыж, пліта, пад ёй магіла, мілым кветкам рожа зацвіла. Тут калісьці ты, мой друг, спачыла, спарадзіла ў муках і лягла. Всё мінулася, і боль, і гора, всё кудысь далёка адышло. Але строгі надпіс «Дзісце море» нагадае, што з табой было. І, ў прынцыпе, тэма цяжарнасці вельмі такая, мне падаецца, важная у творчасці Максіма Богдановича, таму што у яго ёсць вершы, дзе ён, наўпрост выказвае жаданне пра тое, што вось ён хаця бы мець дзяцей, ці распавядае быццам бы ад асобы цяжарнай жанчыны, што яна адчувае, калі вось там дзіцё штурхаецца. І я увесь час думаю, вось як мужчына можа быць такім уважлівым
назіраць нейкія змены паводзінаў, можа быць, у яго там былі знаёмыя цяжарныя жанчыны, жонкі, там яго сяброў, каб так апісаць тое, што вось адбываецца. Для мяне гэта прыкмета вялікага таленту. Ну, вялікай уважлівасці да навакольнага свету. І, напэўна, вялікай эмпатыі такой. Ну, мне здаецца, што Богданович па жыцці быў вельмі адзінокім, вельмі самотным чалавекам. Чалавекам, якому было вельмі складана знайсці сваё месца і ў гэтае месца впісацца. Калі разважаць так цынічна з нагоды літаратуры, то гэта сыграла ў вялікі плюс беларускай літаратуры, бо ён быў такім хлопчыкам з іншага свету. Ён на тыя працэсы, якія ў літаратуры адбываліся, мог паглядзець абсалютна іншымі вачыма, бо ён быў не хлопчыкам з тусоўкі. Ён не тусіў з гэтымі літаратарамі, не сидзеў з імі ў рэдакцыі нашай Нівы. І ён гэтыя працэсы вымяраў трошкі іншай меркай еўрапейскіх літаратур, якія ён вельмі добра ведаў, бо і гэта таксама важна падкрэсліць. Апрача таго, што ён быў чалавекам, які беларускую мову вывучыў, і, напэўна, адзіным, каму беларусы могуць дараваць цвяток радзімы Васілька, то бок 3 памылкі ў адным радку, і паблажліва абсалютна да гэтага ставяцца. Ён быў чалавекам на свой час высокаінтэлектуальным, бо калі казаць шчыра, то гэта літаратура, якая рабілася самавукамі. Пра гэта згадваў Купала, што яму страшна не хапала акадэмічнай адукацыі. Вось гэтая адукацыя у Максіма Богдановича была. Адукацыя, якая дала яму веданне пары-тройкі еўрапейскіх моваў і магчымасці на гэтых мовах чытаць найноўшую паэзію. І дала сістэму ведання, і эстэтычную сістэму. А давай удакладнім, што Максім Богданович не вучыўся на філфаку. То бок яго нават у 4 класе гімназіі пакідалі на другі год. Не быў выдатнік. Не быў выдатнікам, абсалютна. Праўда, пакідалі яго на другі год за тое, што былі праблемы з алгебрай і лацінскай мовай. Не самыя простыя прадметы. А праўда, што ў музеі Богдановича замест яго атэстата вісеў атэстат ягонага брата? Ён і вісіць да гэтых пор. Але гэта было зроблена, напэўна, у выхаваўчых мэтах, таму што Леў вучыўся лепш, чым Максім. Але мне падаецца, калі я вела экскурсіі, я заўсёды расказвала пра гэты факт, што вось Максіма пакідалі на другі год, але зараз у яго гонар ёсць музей. Так што калі у вас штосьці там не атрымліваецца, дзеці, з вучобай гэта яшчэ нічога не значыць. Але пры гэтым казала пра яго упартасць, мэтанакіраванасць і прагу да ведаў. Вось. А я памятаю такі факт, што калі бацьку трэба было вырашыць, каго з дзяцей выбраць, для таго, каб дазволіць ім атрымаць вышэйшую адукацыю, ён акурат Максіма не выбраў, бо лічыў, што гэта ўсё марная марнасць вучыцца на всякіх там філфаках і ўвогуле. Там была такая сітуацыя, што Леў, малодшы сын, збіраўся паступаць на матэматычны факультэт. Максім хацеў паступаць на філфак у Петербург. І у Адама Ягоровіча не было проста столькі грошаў, каб утрымліваць 2 сыноў у 2 універсітэтах, і у выніку ён выбраў Льва, і той паступіў на матэматыку. А Максіму ён сказаў, ведаеш, у цябе слабое здароўе, у Петербургу такі кепскі клімат, там заўжды сыра, дажджы, няма сонца, а ў яго ўжо ў той час былі прыкметы тое, што ён хворы на сухоты, некай такой першай лёгкай стадыі. І ў выніку Максім Богданович паступіў у Дземідаўскі ліцэй, дзе вучыўся праву і стаў па сутнасці юрыстам пасля заканчэння установы. Але ці паспеў папрацаваць юрыстам Максім Богданович? Паспеў крыху, калі ўжо пераехаў у Мінск і працаваў там у харчовай камісіі такім клеркам. Вось. Я гэта расказала да таго, што ты кажаш, што Максім Богданович атрымаў адукацыю, вось ён сам яе атрымліваў. То бок ён сам вучыўся, ён вучыў мовы, яму штосьці дапамагаў бацька, то бок у яго не было фундаментальных ведаў ад універсітэта ці там некага ліцэя менавіта. То бок ён сам сабе рабіў адукацыю. Але гэта адукацыя, якая дазваляла яму канцэптуальна бачыць працэсы. Бо вянок, які
з'яўляецца этапнай абсалютна кнігай беларускай паэзіі. На фоне ўсяго таго, што адбываецца ў тагачаснай літаратуры, з'ява неверагодная, бо гэта менавіта кніга паэзіі, не зборнік вершаў. Гэта кніга, якая выбудаваная стратэгічна, дзе цыкл вершаў перацякае ў цыкл вершаў. Гэта цэласнае стварэнне жывое, якое выклікала вялікую дыскусію ў тагачаснай літаратуры. Бо ў 13 годзе з'яўляецца некалькі 1913 годзе з'яўляецца некалькі такіх канцэптуальных тэкстаў, якія гавораць пра тое, што літаратура ўрэшце дарасла для таго, каб абмяркоўваць, куды рухацца далей, то бок мы назапасілі ўжо нейкі комплекс тэкстаў, з якімі можна працаваць. Гэта раскіданае гняздо, гэта вянок, які рэальна быў надрукаваны на пачатку 14-го, но тут гэта не важна. Гэта рунь Максіма Гарэцкага. І, уласна, літаратура дарастае да вялікай дыскусіі. Расплачвайце доўг і чаму плача песня наша, і пра тое, куды гэтую літаратуру рухаць далей. Але пачынальнікам, натхняльнікам гэтай дыскусіі выступае акурат Максім Богданович, які нікуды там не ўпісваўся ў гэтую літаратуру са сваёй паэзіяй чыстай красы. Бо ў той сітуацыі, калі ўся літаратура працавала на стварэнне нацыі, на тое, каб апрануць гэтыя сялянскія порткі і пачынаць дацягваць аўдыторыю да сябе, то бок падстройвацца пад густы аўдыторыі, Богданович дазваляў сабе пісаць гарадскія вершы, як яны ёсць, прычым прышчапляючы да беларускай сітуацыі найноўшыя тэндэнцыі еўрапейскай літаратуры. Допустим, што ён казаў пра цвёрдыя формы, бо менавіта Богданович гэтыя цвёрдыя формы верша прыцягвае ў беларускую літаратуру, у літаратуры, якая пачыналася як імітацыя народнай песні, дзе тое, пра што ты гаворыш, было заўжды нашмат важней таго, як ты гэта робіш. Давай удакладнім, што цвёрдыя формы гэта санет, трыялет, рандо. Ён жа аўтар першага беларускага верлібра, не будзем пра гэта забывацца. І, уласна, у зборніку «Вянок», у кнізе «Вянок» быў цыкл нізкавершаў, якая называлася «Старая спадчына», што Богданович сам гаворыць пра гэты цыкл. Ён увесь складаўся з абразцоў розных даўнейшых форм верша, которымі я цікавіўся, маючы на ўвазе не толькі іх красу, не толькі паляпшэнне версіфікатарскай снароўкі пры працы над імі, але і жаданнем прышчапіць да беларускага пісьменства здабыткі чужаземнага паэтычнага труда, памагчы атрымаць ёй больш еўрапейскі выгляд. Апрача таго, фактам з'яўлення іх хацеў я давесці здатнасць нашай мовы да самых строгіх, выключных вяршоўных формаў. Бо, апрача ўсяго іншага, у нас быў комплекс такі непаўнавартаснасці, посткаланіяльны комплекс, што па-беларуску нічога добрага не напішаш, вялікага не напішаш. Я памятаю з успамінаў Мікалая Гурцова, калі выйшла кніжка «Вянок», Максім Богданович яму яе прэзентаваў, і Мікалай задаў яму пытанне: чаму гэта ж кніжка па-беларуску, ты там беларускі паэт, але там столькі вось гэтых умоўна чужых формаў, італьянскіх, санет, трыялет, і яшчэ куча эпіграфаў на іншых мовах. Навошта ты гэта рабіў? Ты ж беларускі паэт. І Максім Богданович яму на той момант адказаў, што я хачу даказаць, і гэта так ёсць, што беларуская мова, яна самабытная, самастойная, і на ёй можна перадаць усе пачуцці, усе адчуванні, усе думкі, і яна нармальна ўпісваецца ў еўрапейскі кантэкст. Прачытала пра Богдановича цікавую рэч, што ён меў нават спецыяльны сшытак, у якім маляваў схемы метраў і рытмаў, пралічваў алгебраічныя радкі і шматрадкоўі, занатоўваў узоры еўрапейскіх вершаў для таго, каб яно было выключным, правільным. То бок гэта была такая матэматычная справа. Не дарма 2 гады вучыў алгебру, як бы. Навучыўся ж за гэты час. Але пры гэтым, напісаць добры санет — гэта вялікая задача. І вялікае дасягненне Богдановича ў тым, што не проста ён гэтыя формы прынёс. Ён пастаянна даводзіў сваім калегам, што трэба быць уважлівымі да таго, што яны робяць, што не можа быць добрым вершам тое, што напісана ў стылі трень-пердзень, але праважнае. І, уласна, Богданович у гэтым плане, ён быў такім вялікім настаўнікам для тагачасных літаратараў. А давай зачытаем які-небудзь санет ці трыялет. Все ведаюць паміж
Пяскоў егіпецкай зямлі, не будзем яго чытаць у сувязі з гэтым. Ну вось, допустим, трыялет. Невялікі верш з адмысловай схемай рыфмоўкі, і самае галоўнае гэта акурат прыдумаць, як гэта ўсё зарыфмаваць, каб яно не было абсурдным. Мне доўгае расстанне з вамі чарнее ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс мне доўгае расстанне з вамі? Я пабляднеў ад горкіх слёз, і трыялет пачаў словамі. Мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Пры гэтым, што цікава, што да той канцэпцыі, якая была ў Богдановича, літаратура дарасла толькі ў наступным пакаленні, калі ён стаў культавым аўтарам для узвышаўцаў. Яны проста на Богдановича маліліся, і тое, што яны рабілі у літаратуры, іх канцэпцыя, яна наўпрост вырастае з таго, што для літаратуры прыдумаў Максім Богданович. Я калісьці перачытвала вершы Чарота, і там былі вершы таксама з такімі міфалагічнымі адсылкамі, і я ў нейкі момант просто злавіла сябе на думцы, і я не могла зразумець, я чытаю Чарота ці я чытаю Богдановича, таму што яго было столькі у многіх тэкстах. На фоне гэтай грамадзянскай лірыкі, якая на той момант распаўсюджаная ў літаратуры, Богданович дазваляе сабе быць чыстым лірыкам. Ён натхнёны імпрэсіянізмам, натхнёны перакладамі еўрапейскіх імпрэсіяністаў. Ну вот пры справе давайте ж чытанём, як там што перакладалася, да? Адкуль гэтыя дэкадэнцкія павевы прыйшлі ў беларускую літаратуру. Поль Верлен у перакладзе Максіма Богдановича. Раяль цалуе тонкая рука. У час вячэрні шэра-ружаваты, і на крылах цішэй ад вецярка ў паветры мяккім, пекным паплыла ты пужліва песня, і средь комнат хаты яшчэ доўга веяў пах ягад цвятка. Што за калыска ціха так гайдае стамлёнага, бяздольнага мяне? Чаго як жэўжык песня вымагае? І што ў канцы яе прыпеў жадае, который гэтак хутка ў акне адчыненым на садзік замірае. Як настаўніца літаратуры, якая доўга мела справу з усімі гэтымі рэчамі, задам пытанне. Чаму хацеў навучыць нас аўтар? Да? Бо звычайна дзяцей так вучаць, што аўтар сядзеў і хацеў навучыць іх нечаму. Да? Вот. Пайду навучу гэтую пасту. Пра што гэты верш? Чаму хацеў навучыць Поль Верлен французскіх дзяцей? Цяжка сказаць, правда? І калі да літаратуры падыходзяць з утылітарнымі мэтамі, то большасць найцудоўнейшага, што было напісана, варта перакрэсліць. І, ўласна, Богданович прыходзіць з гэтым, з пейзажамі душы. Давайте прачытаем што-небудзь з яго такога. Ні пра што, ну красіва. Цёплы вечар, ціхі вецер, свежы стог улажылі спаць мяне вы на зямлі. Не ўстае стаўпом пыл светлы ўздоўж дарог, у небе месяца праглянуў бледны рог, у небе ціха зоркі расцвілі. Заварожаны вячэрняй цішынёй я не цямлю, дзе рука, дзе галава, бачу я з прыродай, зліўшыся душой, як дрыжаць ад ветру зоркі нада мной, чую ў цішы, як расце трава. Клас, я таксама хочу прачытаць адзін верш, якраз з такой пейзажнай, напэўна, лірыкі таксама. Дзесь у хмарах жывуць павукі, што снуюць павучыну дажджа. Кожны тлусты і мяккі такі, скура слізкая, як у вужа. Целе стыгне халодная кроў, злосць бясцэльная мутных вачах. Чуеш во шорах ног павукоў, аплятаючых сцены і дах. Мне ўвогуле была гісторыя з гэтым вершам, калі я сидзела ў музеі Богдановича, штось чытала, працавала, і пайшоў дождж, і я якраз проста поглядам наткнулася на гэты верш. І я зразумела, я пачула той шоргат павукоў, пра які піша Богданович, таму што такі быў дождж, быццам рэальна хтосьці поўзае па сценах. І ў мяне ў той момант быў такі інсайт, прасвятленне, сувязь з паэтам. Вось. Я хацела яшчэ вярнуцца да, як ты кажаш, вось гэтага дыдактызму, крыху павучальніцтва ў вершах Богдановича. Мне падаецца, што яно крыху ёсць, але... Жывеш не вечна, чалавек, перажывіш у момант век. Так, у гэтым таксама, і у цыкле, які прысвечаны всякім розным беларускім славутасцям і персанажам, тыпу Скарыны, пра слуцкія паясы. Але пры гэтым я хачу адзначыць, што Богданович гэта ўсё вельмі адчувае і гэтым ганарыцца. То бок і Скарынам, што вось ён першадрукар, ён беларус.
І пра слуцкіх ткачых. Мне падаецца, што зараз мала хто з сучасных паэтаў рызыкнуў бы там напісаць верш пра скарыну ці там яшчэ пра нейкую такую славутасць, але Максім гэта зрабіў і зрабіў гэта ад чыстага сэрца, і ў гэтым нейкага павучальніцтва не адчуваецца. Проста яно аўтаматычна адбываецца, ты вучышся праз пачуцці Максіма да Беларусі. Вось так. Яна была адарваная ад яго, колькі там ён. Некалькі гадоў усяго свайго жыцця быў звязаны з Беларуссю маленькім. Там несвядомым І пасля два гэтыя прыезды, якія нейкім чынам памянялі яго жыццё і наблізілі яго да краіны, якая для яго была краінай віртуальнай. Шмат у чым, бо яна была кніжнай. Яна была больш краінай Францыска Скарыны, чымся рэальных людзей, якіх ён не бачыў. Гэта былі людзі, з якімі ён ліставаўся. Вось мы казалі, што Максім Богданович наватар у беларускай літаратуры, паэзіі, і яшчэ хочацца ўзгадаць, што ён адзін з першых, калі не самы першы паэт-урбаніст. Перайшоў на вершы пра горад, і якраз яго вельмі натхніла Вільня, калі ён туды ездзіў па запрашэнні рэдактараў нашай Нівы, і пасля гэтай паездкі якраз ён стварыў некалькі цудоўных вершаў, дзе ён напявае гэты горад. Цыкл «Места». За дахамі места памеркла нябёс пазалота, паветра напоена ціха гусцеючым мрокам. Ужо відно, як іскры злятаюць з трамвайнага дрота, як зоркі гараць і зрываюцца ў небе далёкім. Музыкі стагнання ліецца па вулках з бульвара, гараць і агнём машкарук сабе вабяць ліхтарні. Круг тоўстага шкла яна ўецца, як лёгкая хмара, а к светлу прабіцца не можа, і томіцца марна. І успомніў я час средь асенняй нахмуранай ночы. Музыка зайграла, агні ў вышыні запалалі, і дыхалі грудзі шырока, свяціліся вочы. Мы к светлу зляцелі, і шкло круг яго напаткалі. Цікавая канцэпцыя, калі зірнуць на тое, што Богданович канцэптуальна, як не толькі паэт, але як і літаратурны крытык, як літаратуразнаўца падыходзіў да тых працэсаў, якія адбываліся ў літаратуры, і тое, што ў яго наступнае пакаленне, якое яго нарэшце прачытала, узяло. Што была за канцэпцыя? Гэтую канцэпцыю ён апісвае ў артыкуле пад назвай «Забыты шлях». Это артыкул 1915 года, то бок ужо выйшаў вянок. Як бачыцца Богдановичу развіццё літаратуры? Што ён пра гэта піша? За 8-10 год свайго праўдзівага існавання наша паэзія прайшла ўсе шляхі, а па часці і сцежкі, которые паэзія еўрапейская пратаптвала болей 100 год. З нашых вершаў можна было б лёгка зрабіць кароткі паўтарыцельны курс еўрапейскіх пісьменніцкіх напрамкаў апошняга веку. Сентыменталізм, рамантызм, рэалізм, натуралізм, рэшце мадэрнізм, усё гэта іншы раз нават у розных кірунках адбіла наша паэзія. Праўда, найчасцей бегла, няпоўна, але адбіла. То бок спачатку мы мусім дагнаць. Вот мы выпалі з літаратурных працэсаў на некалькі стагоддзяў, у нас не было пісьмовай традыцыі, і гэтую традыцыю заняла песенная традыцыя, фальклорная, з якой пачалі філаматы. Гэта традыцыя чачота, гэта традыцыя, якую запазычвае, развівае Богушевіч, гэта традыцыя купала і коласа, тут абсалютна іншая, ён грунтуецца на іншым. І мы не можам даць свету нічога, пакуль мы не дагонім. Такія ж даганялкі пачнуцца, калі упадзе жалезная заслона, і беларускія літаратары ўбачаць, што о божачкі, а ў Еўропе-то вот столькі ўсяго было, і пачнуцца бомбамліты, даганянне ўсяго на свеце, ад чаго мы былі пазбаўленыя ў 20 стагоддзі. І вот ёсць з аднаго боку гэты кароткі паўтарыцельны курс розных пісьменніцкіх напрамкаў. І трыялеты, рандо, яны туды ж, гэта такая школа вучнёўства. Але што далей? Што прапануе нам Богданович? Беларускіх вершаў яшчэ не было, але яны павінны быць і будуць. Як кожны народ мае сваю нацыянальную душу, так ён мае і свой асаблівы склад, стыль творчасці, найбольш прыдатны для гэтай душы. І, уласна, мы мусім стварыць гэты стыль творчасці. Як яго стварыць? Сінтэзаваць вось гэты кніжны еўрапейскі вопыт з песеннай традыцыяй сваёй. І ён да гэтага прыходзіць, да гэтай ідэі, прыходзіць досыць позна па мерках яго жыцця, гэта 16-й год,
калі жыць застаецца вельмі мала, і прыходзіць да таго, што мы мусім стварыць вершы беларускага складу. Ён дае пару прыкладаў такіх вершаў, ну, самы славуты з іх гэта пагоня. І гэта акурат тое, чым будуць займацца ўзвышаўцы. Гэта тая ідэя, якую яны падхопяць і будуць імкнуцца яе рэалізаваць, стварыўшы вось гэтае свой аквітызм і гэтыя вершы, там, дубоўкі, у пушчы, яны ўсе ужылкі, яны будуць натхнёныя Богдановичем. Ты распавяла пра канцэпцыю вянка ўнутры. Я хацела б звярнуць увагу нашых слухачоў на тое, якім чынам тады ствараліся кнігі. Максім Богданович даслаў Вацлаву Ластоўскаму сшытачак вершаў і прасіў яго ў лісце: выдайце, калі ласка, наша ніва, дарагая, кніжачка гэтыя вершы. І нашай нівы не было грошай на гэта. Яны ляжалі нейкі час, але пасля знайшлася мецэнатка Магдалена Радзівіл і знайшла грошы. І як стваралася кніга? Вось апісвае Вацлаў Ластоўскі. Ну, я там выкладаў у нейкай школе, узяў малюнак свайго вучня, не помню якога, паклаў яго вось на вокладку, гэта была вокладка, кніжку назваў я сам «Вянок». Не проста вянок, дадамо, што гэта вянок на магілу Сергею Палуяна. То бок сам Богданович гэту назву не выбіраў, хаця пазней у лістах ён Ластоўскаму казаў дзякуй за так, што ён так гэта зрабіў. Пасля ён, Богданович, дасылае яшчэ нейкія вершы ў нашу ніву. Дадаткова, калі ласка, дадайце да кніжачкі. Канешне, там ніхто іх не дадае. І яшчэ робяць кучу памылак арфаграфічных, граматычных, блытаюць месцамі радкі, і карацей у канцы кнігі там яшчэ куча нейкіх дадаткаў. Там, як правільна чытаць. Так. Ну, было б вельмі лёгка нарабіць арфаграфічных памылак. Давайте удакладнім, што вянок выходзіць у часы, калі яшчэ няма унармаванага беларускага правапісу. Гэта для нашай нівы таксама вялікая праблема, бо адусюль з Беларусі ім дасылаюць нейкія вершы, а як правільна, не ведае ніхто. Так, атрымліваецца, што вянок выйшаў у 1914 годзе, а граматыка Тарашкевіча з'явілася ў 1918. Але калі Купала стаў рэдактарам нашай нівы, яго гэта сітуацыя дастала абсалютна. Ён акурат попрасіў Тарашкевіча напісаць эту граматыку, каб можна было ўжо хоць нейкім чынам аднастайна выдаваць гэтыя тэксты. Ну, заўважым, што наша ніва выдавалася яшчэ кірыліцай і лацінкай. Гэта таксама была вельмі важная гісторыя пра падстройванне, маркеталагічная гісторыя пра падстройванне да аўдыторыі. Бо для каталікоў выходзіла версія лацінкай, для праваслаўных версія кірыліцай, і нават граматыка Тарашкевіча ў дзвюх гэтых версіях графічных выйшла ў 18 годзе. То бок беларусы маглі б зараз цалкам пісаць лацінкай, калі б у нейкі момант выбралі для сябе такі шрыфт. І гэта таксама дыскутавалася ў нашай ніве. Гэта да пытання, што гэта была за махіна, наколькі яна была важная, як важна было там надрукавацца. Увогуле, мінскі перыяд, невялікі, які быў у Богдановича, быў даволі плённы, хаця большую частку свайго часу трэба было працаваць на працы, не звязанай з творчасцю. Мы нагадаем слухачам, што Богданович трапляе ў Мінск у часе Першай сусветнай вайны, то бок гэта ваенны горад. Так, і ён працаваў у харчовай камісіі, якая займалася апекаваннем бежанцаў, перасяленцаў, тым, хто пацярпеў, і ён простымі словамі выдаваў ежу, там цукар, муку, там выпісваў нейкія рахункі, ведамасці вёў, вось такой справай клеркавай займаўся, але пры гэтым паспеў напісаць «І страсім лебедзь», напрыклад, паэма мне вельмі падабаецца, і «Пагоню», і яшчэ займаўся паначох перакладамі, як у ўспамінах узгадвала Зоська Верас. Вось той момант яны жылі ў беларускай хатцы. Яны са Змітраком Бядулем. Яшчэ адным чужым у гэтай літаратуры, яшчэ адным чалавекам, які ў гэтую літаратуру не зусім упісваўся. Это вельмі сімвалічна, што яны былі так паяднаныя. І здароўе Максіма Богдановича пагаршалася, у яго абвастраліся сухоты, і сябры сабралі яму грошы і адправілі ў Ялту, каб ён там прагрэў лёгкія, паправіўся, палічыўся, але, як мы ведаем, гэтага не адбылося, і Максім Богданович памёр у Ялце
25 мая 1917 года адзін далёка ад радзімы. На пахаванне не паспеў прыехаць бацька, таму што там былі тэлеграмы ў той час, і бацька быў у іншым месцы, і там шмат было такіх перашкодаў. Яшчэ вялікая такая гісторыя была звязаная з пошукам магілы Максіма Богдановича, бо знайшлі яе ў выніку паэты маладнякоўцы, а пазней узвышаўцы, для якіх ён быў важным. Вот ты згадала, што ён памёр 25 траўня, узвышша было ўтворана на наступны дзень 26 траўня. Для іх гэта была такая сімвалічная дата працягу жыцця. Вось, як бы, не то, што рэінкарнацыя, але такога вяртання памятнага да гэтай асобы, да таго, што тое, што ён прыдумаў для літаратуры, яно працягваецца. Дарэчы, вось калі працягваць пра пошук магілы, то яе знайшлі толькі дзякуючы таму, што Адам Ягоровіч вёў дзённікі, вельмі добра апісаў месца пахавання, каля якіх магіл, там які шэраг, там які-то нейкія прыкметы апісаў. І пасля якраз такі Вольны, Александровіч і Дубоўка паехалі ў Ялту шукаць магілу. І я памятаю, што яна ўжо была ў не вельмі добрым стане, калі яны прыехалі, то бок там таблічка ўжо дзесьці адляцела. Я чытала гэтую гісторыю ў адной з біяграфій беларускіх паэтаў, што, маўляў, яны прыйшлі і ўбачылі, што на гэтай зіма, напэўна, была, што на гэтай таблічцы ад магілы дзеці катаюцца з горкі, і яны тых дзяцей вышчымілі і сказалі: паказвайце, адкуль адарвалі. Ну і, уласна, такім чынам яны... Хаця ёсць фотка, і это летняя фотка, ну, то бок нейкая несастыковачка ёсць. Але, можа быць, яны некалькі разоў прыязджалі, альбо яны каталіся з горкі проста з пяску, з горкі каталіся. Не знаю. Ці трымала ты ў руках, Даша, інтымны дзённік? Не трымала, бачыла адным вокам, і гэта проста некалькі аркушаў паперы, пакрэмзаных такім алоўкам, на якіх амаль нічога там нельга разабраць. І я не ведаю, чаму кавалачкі гэтай паперы называюць інтымны дзённік, калі там на дзённік проста па колькасці нават не цягне, і па значнасці таксама. З іншага боку, гэта нейкі такі хайп у свой час быў, там хто, дзе, як, з кім. Ну і заўжды гэта будзе цікава. Асабістая гісторыя маладога хлопца, які вельмі мала ў жыцці паспеў. І пры гэтым ён, мне здаецца, адзін з самых любімых беларускіх паэтаў, бо яго вось гэтае кароткае жыццё і недахоп яго ў літаратуры, ён вельмі адчувальны. Я вот па чым гэта для сябе паспрабавала ўбачыць. Калі пачалі з'яўляцца паэты наступнага пакалення, там увесь час да некага спрабавалі гэтую бірачку прычапіць другі Богданович. Вот ніколі не чула, каб нехта быў другім Купалам у беларускай літаратуры. Каб да некага можна было прычапіцца вот з гэтай шыльдай. Ты другі Купала. Ну, Купала і Купала. А Богданович быў такі неабходны, і так рана гэта ўсё абарвалася, што літаратура спрабавала знайсці гэтую рэінкарнацыю. О, Дубоўка, будзеш другім Богдановичам. Альбо, о, Владзімир Жылка, будзеш другім Богдановичам для нас. Да, давай дарабі тое, што гэта не паспеў. І гэта, мне здаецца, вельмі цікавая такая штука. А вось як ты думаеш, што было б з Богдановичам, калі б ён не памёр? Што было? Яго рэпрэсавалі, хутчэй за ўсё? Я думаю, што нават адным з першых. Бо ён быў абсалютна класава чужды элемент. Эстэтычна. Ён эстэтычна чужы. І што было б з Богдановичам, паказвае лёс другога Богдановича. Лёс Владзіміра Жылкі. Вельмі падобныя лёсы. Той жа хлопчык Сухотнік, той жа, хто прачытаў Богдановича і натхніўся гэтым культам хараства, вельмі тонкі, які разважаў пра гэтае хараство, які жыў у эміграцыі і мог бы надаўжэй застацца ў гэтым жыцці, але захацеў вярнуцца, каб ляжаць у роднай зямлі, яму не далі такой магчымасці. І, уласна, мне вот здаецца, што лёс у Владзіміра Жылкі, ён вельмі... Які дачку свою назваў Беатріча. Мама моя дарагая. Беатріча у 20-е гады-то ў Савецкім Саюзе. Але пры гэтым, ён проста узор, ён проста прыклад таго, што магло б стацца з Богдановичем. Што сталася з Блокам у Расіі, да? З вялікім паэтам, які памёр ад голаду. Ну, вот как бы...
Мне падаецца, што якраз такі з-за таго, што Богданович меў такі кароткі шлях і просто паспеў тое, што паспеў і не паспеў нічога кепскага, ну там для ўлады, для яшчэ кагосьці, яго так і міфалагізавалі. То бок зрабілі з яго класіка, дакладней, зрабіўся ён сам, але яму дазволілі быць класікам, напрыклад, ты ж бальшавікі, таму што ўжо дакапацца да творчасці Богдановича, ну, не было асабліва як. Ці ты не згадзішся, так глядзіш на мяне? Не згаджуся, таму што месца, якое ён заняў у літаратуры, якое яму дазволілі заняць у літаратуры, было адпрацаванае крытыкамі наступнага пакалення, тым жа там Адамам Бабарэкам. То бок трэба было вельмі многа рэчаў зрабіць для таго, каб у той сітуацыі, дзе літаратура стала утылітарным інструментам прапаганды, дазволіць Богдановичу быць паэтам чыстай красы, быць дэкадэнтам, быць вось гэтым ранімым хлопчыкам, які заўважае перажыванне цяжарнай жанчыны, быць і прысутнічаць як альтэрнатыва. Бо па сутнасці з Богдановича пачынаецца ў беларускай паэзіі гэтая лінія чыстай красы. Эстэцкая гэтая лінія, якую мы ўсе, давайце ўжо шчыра прызнаемся, найбольш любім. Беларускія паэты, вот вы, моладзі подрасткі, страшна любіце верлібры. А пачаліся гэтыя верлібры ў беларускай літаратуры не з Максіма Танка нават, а з Максіма Богдановича. Вось прыклад узорны абсалютна такога верлібра. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса. Да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёсаў. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Класны верш, вельмі яго люблю. Тут яшчэ матыў, які ў яго сустракаецца ў розных іншых вершах. Это космас, зоры, галактыкі невядомай велічыні, вось все такое. І мне з такой тэмы падабаецца адзін верш, я таксама яго зараз зачытаю. Упалі з грудзей Пана Бога, парваўшыся пацеркі зор. Яны раскаціліся ў небе, усыпалі сіні прастор. І гэтак маркотна і пільна на край наш нядольны глядзяць. Што ж чуюць яны там, што бачаць, чаго ўсё дрыжаць і дрыжаць. Найцудоўнейшы. Можа быць, скончыць хацелася б тым, як Богдановича ўспрымалі людзі, якія яго прачыталі, так як след прачыталі ў наступным пакаленні. Гэта санет. Санет гэты належыць Владзіміру Жылку, мае назву Максім Богданович. Так зайздрасна насіць вянок паэта і мець імя задуманае Максім, кахаць зямлю з яе жыццём глухім і песняй перавіць юнацтва леты, ад хараства не ведаць іншай мэты і адшукаць, што горда поўны ім і родны люд у руху маладым і зачарованых палеткаў кветы. Ды тым цяжэй у краі чужым заўжды шчыняць павекі і ведаць, што сюды не даляціць зязюлі голас летам і песня беларуская ў жніво, і прыгадаць не раз, што мо і ў гэтым трагічнае схавана хараство.